Прывітанне, мае шаноўныя гледачы. Сёння мы з вамі працягнем будоўлю, а дакладней сказаць, пашырэнне гэтага тэатру, які мы збудавалі ў мінулы раз, і, як заўсёды, пасля адбіўкі мы пачынаем. Паехалі. Як бачыце, наперадзе нас чакае 7 этапаў. Цалкам наш бюджэт будзе складаць прыблізна 400 000 крэдытаў. Падпісваем кантракт. Выдатна. Спачатку сустракаемся з нашым патэнцыйным заказчыкам. Наш дырэктар музея. Вітаначка. The Roman amphitheaters had almost perfect acoustics, and the performers could be heard well, even without microphones. Of course, nowadays we have impressive technology, but the problems remain the same. There is little space here, and most assuredly many noisy spectators. After a long discussion, we came to the conclusion that a steel grandstand must be built that can withstand bad weather and form the upper end of the grandstand system. I can hardly wait to see the final result. Good luck. Ну, як кажуць, вам інструменты ў рукі ды ўперад, правда? Так, спачатку, што за купа такая? Нам трэба ўсё гэта выраўноўваць, а для гэтага нам спатрэбіцца наш бульдозер. Вось ён. Тэлепартуемся на месца працы і адразу пачынаем. О, выдатна. Трохі больш гэта заняло часу, чым звычайна, але вынік, мне падаецца, цудоўны атрымаўся. Так, зараз трэба будзе працягнуць сюды экскаватар і мяркую, што выраўноўваць нам больш не трэба будзе нічога. Давайте у такім выпадку пераскочым проста. Сюды. Схопім наш экскаватар адразу сабе пад мыху. Так. І на ім перапнемся ўжо на працоўную. А далее, як заўсёды, добрая музыка, добрая праца, добры вынік. Паехалі. Ой, ну нарешті. Так, добре, гэта мы зрабілі сюди, можна скинуть. Ой, чепилися ковшиком, так. Скласціся і паціху адпаўзаць отсюда. Каб паглядзець на той вынік, які у нас атрымаўся. Наклаў, канешне, бурты гэтыя
даволі вялікія. Спадзяюся, яны знікнуць. Бо інакш будзе цяжкавата працаваць з такімі вось купамі і глебы, якую я дастаў зараз. Так, давай хутчэй. Дзякуй Богу, усё пачысцілася. Так, давайте я б хацеў выйсці, паглядзець, што у нас увогуле тут будзе. Так, наколькі я памятаю, па мінулай забудове, якая адбылася ў нас тыдзень таму, нам бы сюды увогуле-то гравій прывезці, правда? Мы ж прывозілі гравій спачатку, а ўжо потым палета, але зараз усё троху інакш. І, дарэчы, нам тут спатрэбіцца нармалёвы кран, давайте яго ўсталюем. Да. О, выдатна. З гэтым краном будзе лепш, чым з колавікам гэтым незграбным. Так, ну і што нам застаецца у выпадку? Будем заливать бетон, правда ж? Гэта ж у нас форма для бетону, то бок без гравію, але зато з бетоном. Ну, конструкцыйна хіба што гэта так і будзе працаваць. Значыцца, які план? Мы вяртаемся на базу, хватаем адразу наш ман з длинным прычэпам, едем к краму, забираем усё, што нам трэба там забраць, вяртаемся сюды, разгружаемся і заливаем бетон. Так, выдатна. Разгрузіліся, усё прывезлі, зараз распакуемся. Яшчэ прыбіраем вось гэтую пачвару, якая у нас тут застаецца яшчэ. Так, не павінна у нас больш доставак. Цікава, чаму адразу нам заліваць, потым яшчэ будзем распакоўваць. Карацей, паглядзім. Спачатку ман адправім на склад наш. Так, пераскочым адразу ў наш бетонавоз, вось гэтым. І на ім ужо павернемся на месца працы. Don't you go, you make my every cell flow, my every breath slow and cold. Yeah, that's how you make me feel I'm yours. You bring me up when I hear only radio static. Play me a song on repeat. Right now, you hit me like chemicals. I doubt I'm ever gonna let you go. To come down feels like a bitter antidote. Never let go, never let go, no. Right now, hit me like chemicals. Right now, never gonna let you go. To come down like a bitter antidote.
справіліся з гэтай задачаю, і нам трэба зараз будзе прывесці граві, паглядзіш ты. Хто б сумняваўся? Так, прабачце, не тое. Трэба скласціся спачатку. Так, потым скласці вось гэта. Мяркую, што бетонная праца на гэтым не скочана. А таму далёка не прабіраем, пакідаем недзе тут, магчыма, вось каля гэтага будынку. Гэта кафе ці што? Вось, і скочым у наш цудоўнейшы велічэзны грузавік, на якім мы адправімся на завод гравію, прывязем сюды і размяркуем. Так, хадзі сюды, мой шаноўненькі, мой прыгоженькі. You hit me like chemicals, I doubt I'm never gonna let you go. To come down feels like a bitter antidote. Never let go, never let go. Right now, you hit me like chemicals, I doubt I'm never gonna let you go. To come down feels like a bitter antidote. Right now, hit me like chemicals. Right now, never gonna let you go. To come down like a bitter. Хопа, і ўсё гатова. Аднаго прычэпа выстачыла. На ўсё лічы. Так, глядзіш ты. У нас яшчэ засталася. Я нешта не звярнуў увагу, што у нас яшчэ адна канструкцыя для заліўкі бетону. Так, гэта будзе слупы? Гэта будзе слупы, добра. Скочым сюды. О, яшчэ і гэта трэба будзе перацягнуць. Нават вось так вось. Ага. То бок нам заліваць не трэба гэтыя слупы. Выдатна. Гэта не сходы, гэта нашыя парэнчы для таго, каб тут селі дадатковыя гледачы. То бок нас чакае праца на кране. Адцягваем наш грузавічок. Я не ўпэўнены, што яна спатрэбіцца зусім, але ўсё роўна трошачкі гравія ёсць, можа прыдасца, можа будзе карысна. Просто вось так паставім побач з бетонавозам і скочым адразу ў кран. Божа, які ён прыгожы, які ён вялікі. Так, далей што будзем рабіць? Просто перацягваем гэтыя вось нібы сходы, робім. Выдатненько, глядзіце, як атрымалася. Так, зараз нам трэба бэлькі металічныя пакласці на свае месцы. Гэта мы акурат і зробім у наступную хвілінку. Так, гатовая тут, і трэба ўсталяваць нашы наступныя бэлькі. Бэлькі металічныя, якія знянацку ўжо сабраліся, зварыліся і чакаюць толькі, каб іх усталявалі. I believed in all those lies that you loved me. You never loved me. I don't know how to accept that what you did.
бой, так. Я так мяркую, што зараз трэба будзе перанесці вось гэты металічныя лісты, так, і зрабіць з іх дах. Паехалі далей. What you did still colors me black, and it's got me like, feels so need this void now. You don't look back. It's forever. And I still see you smiling when you said to me, "Don't be a crybaby." And I've been told that you moved now, even though I still feel the echoes. Бой, паглядзіце прыгажосць якая, а? Лічы, што ўсё зрабілі? А ну выходзім. Збіраем наш кран. Так, прыбіраем сваю сраку з гэтай пляцоўкі. Пакуль што звонкава нічога не змянілася, трэба паразмаўляць з дырэктарам. Давай. Well, let the games begin. I'll let the actors know right away that they can start rehearsing. They will be performing a play that tells the story of this site. Of course, I will look over the director's shoulder from time to time so that they stay true to the legacy of the castle. І вось яно пашырэнне нашага тэатру, канцэртнай пляцоўкі. Пад дахам. Не ведаю, насамрэч неяк дзіўна яно выглядае, вось што тая канструкцыя, што гэткая, фантан, магія, варажба і ўсё такое. Мы гэтага не будавалі, але выглядае няблага. Вось, дарэчы, фонтан, так. Добра выглядае тое, што ў нас проста бетон. Чаму ніяк не ўпрыгожыць? Я не ведаю, там, возьми ты хаця б гранітныя пліткі. Возьми ты хаця б, не мармуровы ўжо ж, правда, там не ведаю, хаця б. А чаму не мармур? Вось гэта класна выглядае, вось гэта. Тыпу на траве, можаш тут легчы ногі сабе паставіць, каву запарыць, гарбаты наліць, і ўсё будзе добра. Ну што ж, дзякую вам вялікі за прагляд. Калі вам спадабалася, абавязкова падпісвайцеся на гэты канал і ставце падабайку. А калі не спадабалася, то запрашаю ў каментары, пішыце, званіце, як кажуць, усё хваляецца. Неба ў нас зорнае, сцэна у нас прыўкрасная, ніхто там раве, а нам ужо пара. Усім яшчэ раз дзякую і да пабачэння.